з намі. Бог пасяліцца разам з людзьмі? Ці гэта магчыма, як Ён, які стварыў усё, будзе з намі? У Бога няма нічога немагчымага, і Он сам знойдзе спосаб. Такой шчаслівай будзе маці Вікторыя, такой шчаслівай. Ойча, раскажы яшчэ пра старца, я спрабую саступіць. Такой шчаслівай будзе маці Вікторыя, такой шчаслівай. Прыбірайся спаць. Ойча, раскажы яшчэ пра старца, Марыйка, я спрабую паслухай, Такой шчаслівай будзе маці Вікторыя, такой шчаслівай. Прыбірайся спаць. Ойча, раскажы яшчэ пра старца, Марыйка, я спрабую Такой шчаслівай будзе маці Вікторыя, такой шчаслівай. Прыбірайся спаць. Марыя, Раскажы яшчэ пра старца, Марыйка, я спрабую Такой шчаслівай будзе маці Вікторыя, такой шчаслівай. Прыбірайся спаць. Марыя. Як прыгожа б'е каналізацыя. Тут, вон там яшчэ. Асцярожна, бо можа быць падмыта. Ну, ты чуеш жа ж запахі. Рэчка пошла. Вода с мостов льется. Некалькі слоў, калі ласка. У гэты неспрыяльны час мы вядзем свой рэпартаж Так, вось так, каб было бачна, як яно б'е. з вуліцы Матусевіча, каля капліцы святога евангеліста Максіміліяна Кольбе. Як бачыце, гэта каналізацыя, яна б'е. А што робіць улады? Нічога. Акрамя таго, вось тут лес знаходзіцца. Мы зараз гэтага не ўбачым, нам не пашанцавала, але там заўсёды збіраюцца людзі, якія п'юць гарэлку, яны робяць шашлыкі, загараюць, голыя загараюць. Тут усе з імі змагаюцца, але нічога не дапамагае, нічога не дапамагае. Вось. Мы заахвочваем нашу ўладу, каб яна звярнула на гэта ўвагу, таму што мы заўсёды прыбіраем. Ну прыбіраем мы гэты лес, ну так што нам і каналізацыю гэту рабіць? Ну я не ведаю, ну. Я не ведаю, што рабіць. Мы тут нашы актывісты. Ян Адамович, ён тут всех ганяў, ён тут прыбіраў, і нічога не дапамагае. Калі б не ён, тут уже нічога не было. Зараз паплыве ўсё. Зараз паплыве. Шкада, што камера не перадае пахі. Тут проста немагчыма знаходзіцца, немагчыма. Як бачыце, дзяцей няма, таму што пахі такія, што не вытрымаць, ніхто не вытрымаў, разумееце, ніхто, ніхто. Вось. Дзякую за навіну. Дзякую, дзякую, дзякую.